На фінішнай прамой рух па юбілейным мосце праз раку Віцьба плануюць адкрыць 7 лістапада. Гатоўнасць аб'екта складае крыху больш за 70%. Нагадаем, капітальны рамонт адной з галоўных дарожных артэрый горада на праспекце Люднікава пачалі ў кастрычніку мінулага года. Па правым баку канструкцыі спецыялісты умацавалі апорныя бэлькі, устанавілі светлавыя апоры, замянілі асфальтавае пакрыццё і тратуар. Зараз работа кіпіць на левай частцы. Штодня над рэканструкцыяй працуюць каля 40 спецыялістаў розных арганізацый. Практически завершены бетонные у нас работы. Осталось 2 захватки у нас залить ограждение тротуара. Основное полотно у нас уже полностью залито. Трамвайные пути тоже у нас в бетоне залиты. У нас остается устройство гидроизоляции, устройство асфальтового покрытия, устройство ограждений и монтаж опор контактной сети. У наступным годзе будаўнікі плануюць пачаць работы на мастах Блохіна і Кастрычніцкім. Зараз для гэтага распрацоўваецца неабходная праектна-каштарысная дакументацыя.